Прывітанне, ці вы ведаеце, што ў Кітаі ў Новы год замест падарунка пад ялінкай даруюць чырвоны канверцікі з грашыма, то бок хонбао. Чырвоныя канверцікі звычайна даруюць сямейнікі старэйшага пакалення маладзейшым, і гэта могуць быць і твае дзядулі, бабулі, бацькі або іншыя сваякі, якія прыехалі на навагоднюю вячэру. Хаця не існуе ніводнага дакладнага правіла, якая гэта павінна быць і сума, але з такой урачыстыя нагоды палажы з найлепшым жаданнем для маладых, ашчаджаць на гэтым наўрад ці прыстойна. Таму Новы год для кожнага кітайскага дзіцяці гэта шанец узбагадзіцца, якога даводзіцца чакаць цэлы год. А дзеці, каб атрымаць гэтыя грошы з рук старэйшых, мусяць перад імі за сталом сказаць найдасціпнейшы тост і пажадаць усяго найлепшага, чаго толькі можна жадаць, а атрыманыя грошы яшчэ падкладваюць пад падушку і трымаюць і сотні, бо верыцца, што гэтыя грошы засцерагаюць дзяцей ад злога духа, які нападае ў навагоднюю ноч. Аднак наконт навагодніх чырвоных канверцікаў часта спрэчку выклікае пытанне, ці бацькі маюць права забраць у сваіх дзяцей атрыманых грошай. Дзеці адстойваюць сваё права на гэтыя сродкі і сцвярджаюць, што гэта ўжо іхняя ўласнасць, і яны могуць распрадзіцца гэтай сумай, як яны хочуць, а бацькі зыходзяць з меркавання, што гэта няскромная сума, шкада будзе, калі дзеці кінуць іх на вецер, таму рацыянальна забраць і адкласці іх за сваіх дзяцей для патрэбы ў будучыні.